Баршэўнік Сасноўскага ў Магілёўскай вобласці расце амаль у 200 месцаў на тэрыторыі больш за 130 гектараў. Самыя вялікія плошчы з гэтымі інвазіўнымі раслінамі ў Магілёве ў Бялынінскім і Шклоўскім раёнах. Каб спыніць яго распаўсюджванне, ў ход ідуць усе метады барацьбы, ад механічных да хімічных. Баршчэўнік Сасноўскага ў Быхаўскім раёне расце ў Смаліцкім і Краснаслабодскім сельсаветах. Тэрыторыя 12 гектараў. І ў хуткім часе іх плануюць цалкам вярнуць у севаабарот, дзякуючы комплексу па барацьбе з інвазіўнай раслінай. Мы снімаем заражоны пладародны слой почвы, да, з паслядоўчай задзелкай яго на глыбіну свыше 50 сантиметров и нанесением потом уже незараженного плодородного слоя почвы на обработанный участок земли. На участках, которых возможно произвести вспашку, мы производим вспашку, да, с последующим засевом уже травосемян, многолетними травами злаковыми, да, чтобы они подавляли, да, и не давали возможности в схожести семян борщевика Сосновского. Гэты участок земли у восень перапахали и засеяли просом. Баршчэўнік пророс только и дзе-нідзе. Для максимального эффекта на земли гэтак же попрацуют несколько разов и потом вернуть землю у севаабарот. У областном комитете природных ресурсов и аховы навакольного асяроддзя лічуць гэты метод самым эффективным, але прымяніць его удается не паўсюль. А те, которые недоступны для механической обработки, ну, проходим мы, работники проходят и скашивают его в течение вегетативного периода. Порядка 7-8 раз приходится его скашивать. Гэты метод только стрымлівае распаўсюджванне баршчэўніка. Найбольш эфектыўныя хімічны і комбінированы методы. Летась на барацьбу со шкоднай раслиной у Быхаўскім районе выдаткавалі 3000 рублёў, сёлета 5000. Галоўнае прыпыніць яе распаўсюджванне, а ў ідэале наогул знішчыць. Крыстина Каранкевич, Віталь Аляксеенко, Навіна рэгіёна.